Вітанкі, з вами Катерина, гэта канал Кот-Кот, і у нас новая гульня. Ох, прабачце, я трошки узбуджаная, потому что на самой справе я зрабіла нейкі запас серый, і тыдзень я нічога не записывала. Так, я у асноўным займалася монтажом, навучаннем, як гэта рабіць у DaVinci, тому что гэта зусім іншая праграма, чым тая, якой я калісьці карысталася. Вось. Ух, і гэта было цяжка. На кожны раз, калі трэба было рабіць новую серыю, гэта было нейкае новае выпрабаванне. Таму, вау. Але я змагла. Вось. Таму, да, прабачце, я такая, ух, і вось, нарэшце, я зноў саджуся нешта записываць, і я такая, уф. Прабачце за гэта, калі ласка. Калі што. Сёння у нас гульня, яка называецца Florence. Адразу скажу, што магчыма гэта, я ведаю, што гэта невялічкая гульня, і магчыма яна будзе толькі ў рамках цікавостак па суботам на одну серыю. Калі ўсё ж такі будзе трошки больш, то давайте яе дагуляем якраз такі. Так, можа сёння першая серыя, а ў наступную там суботу будзе другая, бо сапраўды гэта невялічкая гульня, і бо мне падаецца, на першую чаргу была увогуле распрацавана для нейкіх мабільных прылад больш. І трошки гісторыі, скажем так. Калісьці так, я бачыла гэтую гульню у Google Play, але, я такая, вау, нешта прикольнае, але потым неяк забылася. І, зноў жа, недавно была BAFTA, правда, я не ведаю, наколькі нядаўна для вас гэта будзе. І з тым ён заўжды робіць такія спісы, калі там нейкія гульнавыя ўзнагароды, вось хто пераможца BAFTA ў гэтым годзе, і ён адзначае пераможцаў у папярэдніх гадах. І, па-першае, што я для сябе зрабіла высновы. Вось, паўтарусь, па-першае, гэта то, што у меня акадэмічны густ. Ось, таму што так, даволі вялікая частка гульняў, якія ў мяне ёсць, яны ў свой час былі пераможцамі BAFTA, і вау, я гэтага не ведала. Але па-другое, што я заўважыла, што гэта ў асноўным праекты або вялікія, або, сярэднія, скажем так, не АА, не AAA, але каля гэтага. Але вось нешта маленькае такое, больш індзі і больш атмасферна, у меня гэтага не хапае. Нават, калі казаць пра Switch, у меня не так шмат вось такіх праектаў на Switch, тобто на Switch, зноў жа, калі вы бачылі кошты, в асноўным я там купляю нешта такое вялікае. Толькі недавно пачала вось і на невялічкія гульні звяртаць увагі. І вырашыла, чаму бы таксама не зрабіць гэта ў Steam, і я знайшла некалькі гульняў, якраз такі з гэтага спіса BAFTA, якія мяне зацікавілі, і вось Florence гэта адна з такіх гульняў. Прабачце за такі доўгі ўступ, але я такі чалавек, мне падабаецца ўсё паясняць, тлумачыць маю матывацыю і ўсё астатняе. Вось, наконт, спадзяюся, я ўсё яшчэ змагаюсь з гукам, я змагаюся з тымі прапорцыямі, якія будуць, я зноў жа, і мне здаецца, я на 90% выкруціла гук мікрафона, і я падвысіла гук у гульню, здаецца, на 45, да, там 90-45, вось так будзе. І у гэтай гульні гук максімум ад 0 до 10 я паставіла на двоечка, але для мяне гэта вельмі гучна. Я спадзяюся, што вам будзе нармальна, але мне, перашкаджае, таму у мяне наушнікі зверху, не на вушах, а просто на галаве. Таму, калі вы будзеце чуць нейкія гукі, гэта, хутчэй за ўсё, я іх папраўляю. Таму не пераживайце. І зноў жа, я, як заўжды, зачыненым адкрытым вакенцам сяджу, там могуць тыя ці іншыя гукі. Ці яшчэ што... Выбачайце, калі ласка. Спадзяюся, калісьці будзе ў мяне добрае месца з гукаізаляцыяй. Але не сёння. Да, як атрымліваецца. Што тут яшчэ цікава ёсць? У меня, здаецца, звычайнае выданне Florence, хаця я нават не ведаю, ёсць нейкае ці тут
іншае. Тут ёсць такая цудоўная рэч. Па-першае, так, у нас курсор у відзе рукі, і мы можам пальчыкам так рабіць. Тут ёсць галерэя. Я вельмі люблю такія рэчы. І ў галерэі тут можна пабачыць, розныя працоўныя накіды, канцэпты, якія былі выкарыстаныя ці не выкарыстаныя, не выкарыстаны малюнак наконт. Гэта як выглядалі на самом пачатку персанажы нашы. Вот, якраз такі першы канцэпт першага спаткання і так далей, так далей. Яны вельмі суперовыя. Яшчэ першы варыянт, як магла выглядаць наша Флоранс, таксама не выкарыстаны малюнак. Гэта выдаленая увогуле у нас тут сцэнка. І вот якраз такі, бачыце, тут і яшчэ часткі падпісаныя якія, і там, а што пытальнічак нам кажа? Мы можам проста насалоджвацца малюнкамі, а можам адразу бачыць для іх подпісы. Гэта клёва. Так, і сторыборды тут ёсць. То бок, гэта вельмі... я ўжо не буду ўсё паказваць, зноў жа. Павінна быць нейкая таямніца, каб вы самі зацікавіліся гульнёй, бо нагадваю, што летсплей гэта добра, але калі вы хочаце атрымаць сапраўды гульнявы досвед, эмацыйны досвед, калі ласка, пагуляйце самі. Лічыце летсплей гэта нейкай рэкламай гульні, таму што калі вам спадабалася праходжанне іншага чалавека, асабліва калі гэта маі праходжання, таксама нагадваў у мяне мінус інтэлект. Вось. І калі вам нават з такім праходжаннем спадабалася гульня, то ваша это будзе увогуле цудоўная. І чаму добра, калі ёсць галерэі, чаму добра, калі можна купіць артбук да нейкай гульні? Гэта і ў плане навучання, то бок нават калі вы не хочаце ствараць гульню, але вы хочаце неяку мастацкай галіне развівацца, так, гэта заўсёды класна і заўсёды добра. Вось. І вядома, я яшчэ люблю купляць саундтрэкі, гэта... зноў жа, самі ведаеце, у некаторых гульняў такія саундтрэкі просто... Так, пачнем наша гульня. Так. Частка першая. Дарослае жыццё. А чаму адразу з такіх рэчаў мы пачалі? Я не хачу. Так, Флоранс я так разумею, ёй 25 гадоў і гадзіннік. Я выключыла... Вось, дарэчы, гэты момант трошкі для мяне незнаёмы, таму што я такі чалавек, які гучыць гадзіннік, і я адразу прачынаюся. У меня... Я ведаеце, як у старых фільмах вампіры з труны падымаюцца адразу такія бадзёры. Вось пра мяне гэта. Так, 7:15 выключылі. Ай-яй-яй, 7:30. Так. О! Я зразумела. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Мы пачыстылі зубкі. Мы сабраліся. Я спадзяюся, мы паелі? Я спадзяюся, што мы паелі. Мне падабаецца. Міленька. Таксама міленька. Ага. Пёся! Грэх пёсю падабайку не паставіць. Мажліва, наша сяброўка. Так. Дзе так? О 9 гадзіне мы нарэшце на працы. Тут што, таксама з Excel-таблічкамі прыйдзецца працаваць? Не. А што трэба рабіць? Падкажыце, калі ласка. Я павінна іх скласці, ці што? Блин, я вот такие гульні не умею граць. Паверьце, у сапёра вось гэтае лічыць нешта там, судоку, я ўвогуле іх не разумею. Мой мозг любіць вельмі складаныя рэчы. Так, а што трэба рабіць? Давайте тыкаць наўгад. Толькі пачат, гэта гульня павінна быць для мабільнікаў. Я ўжо туплю. Я казала мінус інтэлект. 47. Тут павінна быць 34, ці што? Ці колькі тады? Тады яшчэ 47.
Ці я просто падабенства павінна знайсці. Я реально тупая. Вось! Кожны дзень нешта пра сяно бэзэ. Вось і сапраўдна. Да, не звіні. Мы кажам, што мы заняты, або мы кажам... Да, вельмі жыццёвая гульня, сапраўды дарослае жыццё. Ты, калі размаўляеш з бацькамі, то ты кажаш, што выбачайце, прабачце, але не сёння, або так, ты кажаш, што не трэба мне шукаць хлопца ці дзяўчыну. Разумею, адчуваю. Таму не дзякуй, мам. Добра, мам. Мам, я на працы. Мам, не хвалюйся наконт мяне. І вечар наступіў. Уже так хутка? Кусь? Фу. Тады пашлі па парадку. Самую вялікую і самую смачную. Так, сушану мы заставим. На парканцы 11:50. Вядома, не забываем чысціць зубы. Вы ўвогуле бачылі кошты ў стаматолагаў? Ёлы-палы. Таму укладаемся ў іх. Тымі сродкамі, якія да нас яшчэ... Якія яшчэ мы можам сабе дазволіць. Вось так і прайшоў наш дзень. Ну, што я магу сказаць? Так, кожны дзень у дарослым жыцці вельмі падобны на іншы, таму бывае трошкі сумна і нецікава. О, мы атрымалі ачыўку. Што? Мы яшчэ з вамі коміксы паглядзім. Так, частка другая. Успаміны. Са мной такое рэгулярна адбываецца. Гэта я разумею. Так, я не ведаю, калі ласка, напішыце ў каментарах, наколькі часта з вами такое бывае, што вы прыбіраецесь, потым вы знаходзіце нейкую рандомную рэч, і ўсё. Вы ўжо на колькі-то гадзін заліпаеце на гэтыя ўсе прыкольныя рэчы, на ўсе гэтыя вашы ўспаміны, і гэтая ваша прыборка дзесьці там ужо. Вось мы знайшлі кардонку з нейкімі... Да, бачыце, яна нават колер мае, яна дастаткова яскравая на фоне ўсяго гэтага. Так. І наша гераіня вырашыла паглядзець, што тут ёсць. Так, Флоранс, 7 гадоў. Прабачце, я не буду казаць яе прозвішча, бо я трошкі баюся неправільна сказаць, таму, буду выкарыстоўваць імя. Я магу? Не, я тут нічога не магу. А дайце. Я б хацела. Вацінанкай бы зараз заняцца. Так, карабель. Нам трэба скласці карабель. Добра. Тут у нас што? Я магу зменьваць колеры. А які мне падабаецца? Ну, слухайце, вось гэта неблагі варыянт. Ну... Я магу рабіць паттерны! Прабачце. Так, я хочу, как моя... Трошки ніжэй трэба рабіць. Все робім акуратна. Бачите, я уже тут зайшла. Мне божечки. Тут трошки так зробимо. І паттерн у нас узор атрымаўся. Так, а я могу... Ні. Ну, гэта, дарэчы, таксама прыгожа выглядае. Парус мне не вельмі падабаецца. Так, натыкам ту камбінацыю, якая мне больш будзе даспадобы. Гульня, верні, калі ласка, мне маю камбінацыю першую. Ну, гэта неблага. Дарэчы, вельмі прыгожа. І светлы зробім парус. А які?
Давайте гэты будзе жоўценькі, а гэты у нас будзе вось такі прыемны салатавы. Я магу зрабіць вось так? Ага, а я магу прыбраць? А ну-ка. Як зрабіць вось так? Будзе каву. Дарма я гэтую зорачку, пакуль мы ее не... Мы зробім вось так. Зараз будзе прыгожа. Яскрава? Так. І што? Вы бачылі наша шэрае жыццё? Давайте выкарыстоўваць усе магчымыя фарбы, калі у нас есть такая магчымасць. І мы зробім узор з нашых зорачак. Ну, тут прыйдзецца зноў жа, не падумала. А хаця мне і так падабаецца, правду кажучы. А ну-ка. Так. Тут пасярэдзіне дададзесьце вось так. Ап. І тут дзесьці вось так. Ха! Ну, прыгажосць. Ну, нічога страшнага. Так, тут дзесьці павінна быць? Не, тут... Ну, слухайце. Ну, прыгожа. Усё. Так, матыль. Матыль, які у нас можа быць? Ух, матыль. Не, тут у меня трошки вочы баляць. Вось тут палітра у нас больш-менш. Вось гэта тут. Мне гэта сэрца падабаецца вельмі. Чаму не? Так, а як мы тут можам гэта ўсё зрабіць, каб было прыгожа? Так, гэты... Глядзіце. Сіметрыя? Ну, якая-некая. А павярнуць я не магу? Не магу. Так, тады мы нашага матыля зробім поўнасцю жоўты. Ну, такой, тут больш да мустарды падобны колер. Так, давайте ўсё её зафарбуем, умоўна кажучы. А потым паглядзім, што тут можа быць у нас. Чаму не? О, а так трошки на сову нагадвае нам. Так, давайте поглядим, може тут просто серце приберем. Можна і так, ці можна ось так. І тут хай буде наше серце, ці ось гэта... Не, я не завелика, мені не вельмі подобається. Хай буде ось так. Так. Угу. О! Зноў жа, цісніце падабайку, калі ласка, калі у вас было такое, што вы ў дзяцінстве займаецесь нейкай творчасцю, ці ў падлеткавым узросце гэта таксама часта бывае. А потым прыходзяць бацькі і табе кажуць, што гэта ўсё глупства, трэба займацца вучобай, толькі вучобай, і так жыццё трошкі губляе свае фарбы. І вось як дарослы чалавек і чалавек, які выкладае ў школе, хачу сказаць, што ўсё гэта лухта. Гармонія – гэта шлях да поспеху. Магчыма, не да таго поспеху, пра які думаюць бацькі, але унутраны поспех, унутранае шчасце, яны больш важлівыя, чым некае вонкавае шчасце, працоўны поспех, я бы так нават сказала. Вось, магу падзяліцца сваім досведам. Гэта, напрыклад, у меня такое, ну, у меня наконт шмат чаго такое было, але вось якраз таки мы тут сидзім, гуляем з вами, і вось наконт гуляк таксама магу і сказаць. Прабачце, я тут выпадкова націснула, таму у нас новая пачалася старонка. Дык вось. І што было наконт гульняў? Я з малога гуляла. То бок у меня з малога была прыставка, мае любімыя гульні гэта былі Battletoads.
здаецца, трэчаць была тады частка. І я ўвесь час забываю, як называецца гульня, калі вы былі на паляванні, і вы стралялі ў качак, і калі вы не попадалі ў нейкую качку, ваша сабака паляўнічая падымалася, такая хі-хі-хі-хі з вас. Вось, у гэта я таксама шмат гадзін праводзіла. У меня быў Тетрис вядома. У меня нават маленькая была такая, я не ведаю, як гэта назваць. Гэта была не зусім прыстаўка. Яно нешта нагадвала, не Switch, каля таго, тое, што гэта была такая партатыўка. Там, правда, былі толькі адні шахматы. Вось, там наладжваеш узровень і гуляеш ось у шахматы. Ці шахі, правильно, на шахі будзе правильно казаць. Вось такія ў мяне былі штукі. Камп'ютар у мяне з'явіўся даволі позна. Мой асабісты кампутар. Бо я гуляла на кампутары ў дзядзі. Гэта былі гульні па Гаррі Поттеру. Гэта был Need for Speed. І да іншых гульняў я далезла толькі вось калі ў мяне з'явіўся свой кампутар. Мне здаецца, на 13 годзе яго падарылі. Ён быў зноў жа з розных частак. Быў, вядома. Але гэта быў мой кампутар. І я ўжо тады пачала гуляць. Мне сяброўка дала Sims. Гэта Magic City, ці неяк так яна называлася. Magic Town, нешта такое. Памятаю, што там былі нейкія чарадзейныя свечкі, штосьці такое. Там была такая ярмарка, дзе можна было ўсе гэтыя штучкі купіць. Зноў жа, Гаррі Поттер працягваўся. І гэта былі гульні, якія любіў гуляць мой бацька. Бок мне нават там дарылі дыскі з гульнямі, але гэта былі дыскі з гульнямі, у які мой бацька хацеў пагуляць. Таму гэта всякія Left 4 Dead і нешта такое, карацей. Там Зямля памёрлых, неяк так яно называлася. Вось, я памятаю, што мне дзядзька падарыў дыск, і ён у мяне ёсць нават да гэтага часу. Гэта дыск, гэта былі стратэгіі. І там, мне здаецца, самай першай часткі гэта был Disciples. Там был усе часткі Disciples 1, і там быў Disciples 2 розныя варыянты з рознымі DLC. І памятаю, апошняе, якое там было DLC, гэта Rise of Elven, да, узняццё эльфов, вось. І я просто, я памятаю, што там былі праблемы, каб гэтыя гульні ўладкаваць, таму што там гэтыя кракі, можа, хтосьці помніць, там быў генератор кракаў. Я прасіла дапамогі ў дзядзькі, каб ён там мне зрабіў тое-сёе. І так, і я настолькі любіла гэтыя гульні, мне Disciples 2 у маім сэрцы кіна заўсёды. І так, я калі пабачыла, што выйшла Disciples 3, я збірала грошы, але яна была той дыск. І так, ён таксама у мяне дзесьці ёсць, і на маім старым лэптопе там просто быў яшчэ, там ёсць дыскавод, і вось я якраз такі яшчэ гуляла. На маім цяперашнім тут няма дыскаводу, але я набыла Disciples 3 ў стыме, і ён вельмі дрэнна працуе, ён так вылетае, гэта сумна. Так вось, да чаго? Але калі чым я трошкі, гадом, мне здаецца 14, бацька пачаў мне забараняць гуляць у гульні, таму што гульні яны толькі для дзяцей, то бок хлопчыкаў, і дарослых мужчын. І ўсё. То бок ён мне казаў, што мне трэба быць дарослай, якія гулькі, калі я пытала, чаму ты гуляеш у гульні, вы не разумееце, гэта іншае. Вось. Таму гулькі былі толькі для хлопчыкаў і для дарослых мужчын. І так, я доўга гэта верыла, потым гэта ўвайшло ў звычку. І на самой справе я вельмі вялікую колькасць гульняў прапусціла. То бок там маі сяброўкі гулялі ў нешта. Я чытала гульнявыя навіны, яшчэ была страна ігр, можа хто памятае такое. І не толькі. Хопіць з тэлефона. І так, і я толькі адносна пачала себе дазваляць гуляць у нешта такое. Спачатку я там са старога, вядома, пачала, хоць я не вельмі люблю рэтра-геймінг. А потым у меня зноў жа з'явіўся Switch, я сабе набыла. І так, я ўспомніла, наколькі я люблю гульні.
Ось. І так, у меня уже трошки попусціла, быў перыяд, калі я з тымі скупляла ўсё, да чаго дацягнуцца рукі. Таму гэта я да чаго? Калі ласка, дазваляйце сабе і сваім дзецям быць шчаслівымі. Так, ёсць час для навучання, ёсць час для адпачынку, ёсць час для творчасці. Калі само дзіцё не спраўляецца, дапамажыце ім з гэтым. І ваше дзіцё будзе шчаслівы, і вы будзеце шчаслівы. І вашыя стасункі з вашым дзіцём палепшацца. Вось такая парада. І так, всё. У нас урокі, нам трэба заняцца матэматыкай. Так, 6 трэба скласці з нейкай лічбачкай, каб атрымалася у нас 18. Робім простое, 18 мінус 6, гэта у нас сколькі? 12. Добренько. Так, тут легко. Ну, тут 2. Гэта ўзроўні матэматыкі я яшчэ памятаю. Так, тут нам, вядома, трэба 10. Ну і зрабіла на ўсе гэта практыкаванне. Яшчэ не бачу, каб яна была шчаслівая. Так, 7 гадоў. Гэта дзень нараджэння? О, глядзіце, яна з сяброкамі, яны ўсе прынцэсы. Ага. Так. Наш гадзіннічак зрабіў кола. Не, я не хочу круціць. Вось і становіцца 9. У іх з'яўляецца, я так разумею, школьная форма. І 12 уже. І я так разумею, што так, у сябровак усіх з'явіліся свае нейкія інтарэсы, і яны пачалі аддаляцца адна ад адной. І вось ёй ужо 18, і яна засталася адна. Так, гэта таксама мы вырастаем, мы зменьваемся, і сябры і сяброўкі, якія нам падаваліся, што мы на ўсё жыццё, на жаль, нашыя шляхі разыходзяцца. І так, у меня таксама пра гэта ёсць гісторыі, але, зноў жа, пра сябе трэба, я яшчэ паспею пра сябе распавесці. Давайце даведаемся гісторыю Флоранс. І вось мы зноў у сучаснасці, 25 гадоў ёй. Гульня... Я ведаю, што гэта дробязь, але гульня інтэгравала то, што тут я зрабіла. О, зноў ачымка. Я нават зноў жа не паглядзела ачыўменты, якія ёсць, но хайва. Частка 3. Музыка. А мы тут ставили уже подобайку. Ну да ладно. Пробачьте, не мое. Так. Лёся. Сяброчки. О, холера. О.
трошки послухаємо. У Єжиці з'явився колір. І ось гэта. Отдай. Не? Добре, гэта твоє серцейке. Ого, гэта быў у нас акт першы, цяпер у нас акт другі. У якім смысле краш у сэнсе закахання сленгавае ці ўсё нешта дрэнна старацца? Я не хочу, каб нешта дрэнна старалася. Краш бывае як аварыя. Так. А што трэба рабіць? Я забыла надзець акуляры. Мажліва мы... Так. Неяк гэта не дапамагае. О, ціха. Рэзкасць наводзім, фокус. Так. А это што робіць? О! Недастаткова? О, здаецца, атрымалася. Уф. Так, і такое в маім жыцці было. Прошу прабачэння. Трошки у іншы бок паглядзела. Ой-ой-ой. Яна на яго так заглядзелася, што у нешта ўрэзалася, ездзячы на ровары. Вяртаем душу цела. Так, мне падаецца, тут у нас... Але ви бачите жовтий колір. У її житті з'явився той самий колір. Ой-ой-ой. Вибачайте, я просто... Так. А що я двигаю в огулі? Яны таксама варушацца, гэтыя малюночки. Так дрэнна. Ён ей дапамагчы вырашыў. Паглядзіце ў яе румянчык. І ён адзначаны жоўтым колерам. Так. Яго, здаецца, звуць Крыс. Так. Першае спатканне. Паглядзіце. О, дзяўчына. А ён такі упэўнены ў сябе. Ой, ну, я не магу, прабачце.
Я люблю такі маленькі мілыя гульні. Зноў ж, мне падабаюцца і вялікія гульні, і гульні, у якіх шмат дзеяння і ўсё таго, але з такімі гульнямі трошкі душа адпачывае, калі вы разумееце, пра што я. Глядзіце на колеры. Яны супадаюць. Флоренс, а чаму ты засмуцілася? Вы нешта не пра то размаўляеце? Ага, так. Бачок. Іншы бачок. Вверх. Так. Низ. Я не ведаю, чаму паводжу, нібы тут усё на хуткасць. А вы вось у дзяцінстве, я не ведаю, у маі час гэта называла складанка, але зноў жа зараз усе выкарыстоўваюць ангельскую назву пазл. І мне калісьці вось маці навучыла, што спачатку рабі па перыметру, так, нейкую рамачку, а потым уже у сярэдзіну ўсё укладай, так будзе прасцей. Опа! Яна яму што нешта адказвае. Так. Трымайся, Флоренс, зараз, вы паразмаўляеце, гутарка адбудзецца. Ён даведаецца, якая ты цудоўная. Хвілінчку. Мне трэба выбраць топік. Квін, Віктор... Ага. Рынок каралевы Вікторыі. Так. Зноў дадаецца... Зноў жа, глядзіце, усе колеры тым ці іншым чынам, ці ён прыносіць, ці праз яго. Цікава. Так. Ой, хорошенькая. Ну, паглядзіце, як у іх ужо гутарка пайшла актыўней. Яна ўжо адчувае сябе больш камфортна і, відавочна, адкрываецца яму. Так. Гэта... Спатканне ўвечары. І гэтая музыка... Божачкі. Паглядзіце на яе, яна пасміхаецца, яна размаўляе. І знова ён прынёс ёй новы колер. Яны збліжаюцца. Я зараз плакаць буду. Так. Божачкі, гэта такая маленькая дэталь, але... Так. Ну, акт другі быў кароткі. Акт трэці. Мары. Так. Ага. А ён толькі вулічны музыка? Не? Уніз. Зразумела. А тут чаго? Ён распавядае пра свае мары, што ён хоча выступаць перад вялікай публікай і яго жоўтыя колеры.
зрозуміла. Хоче випустити свій альбом. А які у Флоренс мари? Угу. Няўжо ягоныя размовы пра ягоныя мары далей падштурхнулі яе падумаць пра яе мары, пра тое, што яна хоча ў гэтым жыцці. Таму яна палезла ў сваю скарбонку. Ой, ух ты, а ну-ка. Так, ягоныя мары натхнілі яе марыць ці вярнуцца да сваіх мараў. І паглядзіце, і колеры. А, яны яшчэ зменьваюцца. А ну-ка. Яна заснула пасміхаючыся. Натхнення. Частка 7. Натхнення. А у кого дірка в шкарпетках, а? Да, братка, тобі би навесці парадак. Я так разумею, мы гэтым цяпер і зоймемся, але я не хочу наводзіць парадак у яго хаце. Хто ў маей-то навезе? Ага, угу. А як? Так. Просто клікаць, я зразумела. Яна што, да яго ў госці прыйдзе, таму ён такі, трэба прыбрацца. А то, Так. Ага. Нет. О. Не, верні фігурку, ёй би спадабалася, дурань. Хто не любить фігурки? Ви чого? Я коли приходжу у гості до когось, мені на гэтых людей все ровно. Я або з їх живелками тусую, або я там книжки, ці фігурки, ці яшчэ нешто їх там гляджу. Люди, я з імі іншими моманти можу порозмовляти. Так. Ён прыводзіць. Усё яшчэ яго жоўты колер, але у яе ёсць ось нешта чырвоненькае, яркае. Ага, і што яна знаходзіць? О, акадэмія музыкі, музычная акадэмія, ён кудысьці збіраецца паступаць? Так, гэта, я так разумею, студэнцкая заява для паступлення, вось, што патрэбна. Ну? Чаго ты засаромеўся? Ён не быў упэўнены, ці падаваць яму паперы, ці не падавацца. Дурнік, ты чаго? Ідзі! Флоренс, маланчынка. Давай. Ідзі. Давай, братка, прыз, давай, мы тебя падтрымліваем. І я, і Флоренс, і, спадзяюся, гледачы. Так, яна піша ці нешта малюе, мне цікава. Не, лега падыхаць. Яна яго малюе. Вось і крыс з'явіўся. Давайте. Так, частка 8. Я вось не ведаю, як гэта як назоўнік перакласці. Даследаванне, вывучэнне, неяк так можна перакласці. А што мы тут робім? Не разумею.
гэтае? Не ведаю, як палароіды. Так, мастацкая галерэя. Тут яны былі. А тут у нас што? Так. Гэта у нас сябры музыкі Крыса. Яны на канцэрт хадзілі відавочна. Так. О, яны пайшлі на шпацыр у лес. Паглядзіце, колькі колераў у кожным здымку. Крыс прабачце, яго такая пацешная рэакцыя. Крыс у першы раз пакаштаваў сушы. Так. Гемраджанс, я не ведаю, ну вось гэта яго сям'я, яно вялікае яго. Гэта іх прозвішча, прабачце, я вельмі баюся чытаць, перакладаць сама неяк прозвішча імёны, каб нешта не так сказаць. О, ён вучыў яе катацца на скейтбордзе. Паглядзіце. Ой, я выпадкова націснула на прабел, і гэта спрацавала. Вау. Я не паглядзела кіраванне ў гэты раз. Так, акт 4. Грошерс, гэта ў сэнсе закупы? О. Ну, тыпу, калі ты там ідзеш у краму, купляеш усялякае. Так. Паглядзіце, яна ўжо каляровая. Ага. Оп. Паспяшалася. О! Ягоныя адказы аўтаматычныя. Штосьці не так? Не разумею. Куды я павінна цягнуць? Ой-ой-ой. Здаецца, так, паглядзіце, як змяніліся фігуркі. Сітуацыя нешта пастрылася. Пра што яны спрачаюцца? Што здарылася? Што не так? Братка... Эй! Ой-ой-ой! Зараза, зараза. Вось яны едуць ужо домой з абсаваным настроем. І у стасунках не павінна ўсё быць, вядома, цудоўна. І тое, што вы ў стасунках з кімсьці будзеце спрачацца, гэта абсалютна нармалёва. Іншая справа, як вы спрачаецеся, як вы пры гэтым адно аднаго ўсё ж такі чуеце, і як вы з гэтай спрэчкай спраўляецеся ў выніку. Так, Флоренс вырашыла зрабіць першы крок. Так, про тое, што я казала, што калі у вас выйшла непаразуменне нейкае, так, вы паспрачаліся, палаяліся, бывае такое, далі сабе час астыць, падумаць, і потым пойдзеце празмаўляць з іншым чалавекам. Калі вы былі неправы, прызнайце сваю неправату. Калі іншы чалавек быў неправы, дайце яму магчымасць вызначыць сваю неправату, выбачыцца.
І, зноў жа, ёсць, вядома, нейкія сур'ёзныя выпадкі, але калі не, так, прыміце адно аднаго. О! Так, прайшло 6 месяцаў або паўгады. Бачыце, я ведаю розныя словы. Частка 10. Пераезд. Ён да яе пераехаў. Добренька. Unpacking. Ай. Ае. О. Во. Так, ага. Я так разумею. Ну, яе хатнія тапцікі і его хатнія тапцікі хай будуць. Ну... Так, вось гэта шэрае і нецікавае мы выкідваем. Так. Ага. Так. Мяняем на гэты вясёлы. А, не? А шо? Куды? А шо? Вось што гэта такое? Вось што гэта такое, я ведаю. Сюды нельга. Вось. Але ў яе ёсць. Добра. Паставім новы. Кетчуп. Так? Кетчуп. Вось гэта... О, так весялее. Можна сюди поставити. Добренько. Чому нічого? А я можу? Шуфлядку? Ні, не можу. Я не хочу прибираць імбрык. Добра, ён п'е каву, я радая за яго. Ну, магчыма, гэта і можа быць такі імбрык для таксама гарбаты. Усё зразумела. Ой, ой-ой-ой, я што выпадкова тое выкінула? От халера. Прабачце. Ну, гэта неправда. Мужчын таксама хапае сваіх сродкаў для догляду усяго таго. Усё. Да 100% ён будзе яе дарагім шампунем сабе не ведаю, што мыць. Усё мы гэта ведаем. А што, не магу? А куды? Я не хочу сова мяняць, сова файная. Куды твои скейтборды поставить? Да вы что, здекаетесь? Так, добра, я разумею, ты хочешь свои пластинки поставить. Добра, прибавляем частку моих книжек. Ну, в смысле, книжек Флоренс. А что это такое? О, вы из Англии? Не-не-не, пробачьте, я выпадково натиснула. Ну, хай гэта сюды прабіраем, гэта сюды прабіраем. Не, я выбачаюся, але неяк ён да халеры хоча ўсяго прыбраць тут. Гэта для веліку. Гэта я разумею. Стасункі з гэтай сям'ёй у яе відавочна лепей, чым стасункі з яе маці. Таму тут не асуджаю. Можем поставить его. Ну, калі ласка, гуля. Дазволь мне пакінуць медведзіка, бо ў медведзіка ёсць яшчэ хтосьці нейкая малеча тут. Так нечэсна. Але яны шчаслівыя, таму якая розніца. А штосьці я могла зрабіць і не зрабіла? Так, сегодня день прослуховання. Давай, крыс. О, ён зрабіў ёй падарунак.
подарив їй накидник і фарби. Гэта вельмі міла. Частка 11. Шчаслівыя разам. Так. Куфай. Так, трускавкі скушай. І папей гарбатку, ці што гэта у цябе тут? Паглядзіце, якая яна каляровая стала. Я не ведаю. Нешта такое. Не, я штосьці яшчэ павінна. Братик, ну ты это... Не, а можно прибрать? Я передумала. Ладно. Так. Яна і лепей стала працаваць і сама гэта стала. Гатуйся, гэта карыць, нешта такое. Давай, кулеш можа нейкі. Яна зноў яго малюе, але цяпер гэта яна надала колеру. Так, і гэта ягоны жоўты колер. Мне страшна, мне, правду кажучы, вельмі страшна. Акт 5. Так, рутина, быт. Адчуванні ўжо не такія вострыя, вы ўжо ведаеце аднаго. 1 год, да, прайшоў уже 1 год. Ну, у Флоренса отросли волосы, а у крыса ось барада з'являецца. Так, ён ходзе навучацца. Зразумела. Так, у яе ёсць мары, але, на жаль, за мары ты не пражывеш, яны цябе не накормяць, таму так, у яе ёсць праца, і пакуль ён навучаецца, яна, я так разумею, большую частку грошай цягне на сябе. І ў гэтым, дарэчы, няма нічога такого дрэннага, то бок вось гэтыя стэрэатыпы, што толькі мужчына-дабытчык. Не! Калі, атрымліваецца, як атрымліваецца. Вось, таму калі вы, зноў жа, дамовіліся, што вось так-то і так-то будзе, то чо не? Ах. Вітанки, мам! Ты не павінна шукаць для мяне хлопца, ага. Маці не падабаецца, так? Так. Нічога, гэта ўсё робіць праца. Выбачце, можа, гэта загучна выйшла, проста двойчы прыйшлося маці нагадаць, што ёсць хлопец. Няўжо яна думае, што ён нейкі лайдак, таму яна цісне? Ладно, не хвалюйся. І ў 3-й раз. Так, цэлы дзень ён навучаецца, а яна працуе. Ну, зноў жа, яна стомленая, ён стомлены. Зразумела, што яны так могуць і піцы паесці, і не кожны ж вечар разам гатаваць. Такое таксама бывае.
Рэжан? Пакуль не зусім разумею назву гэтай часткі. Прабачце, калі ласка. Здаецца, я зразумела, у чым тут будзе сэнс. Ну, так. Бывае такое, што і нейкая рамантычная, не пабаюсь гэтага слова, нават сексуальная цяга з часам прытупляецца і зноў жа адыходзіць на нейкі другі план. Так, гэта была яго мара, наколькі я памятаю. Так, мілы, вядома, у марах усё проста і калярова. Але усё цяжэй, чым можа падавацца. Так, жыццё на самай справе гэта не спрынт, гэта марафон. І трэба заўсёды трымаць гэта ў галаве. Што так, усе свае спадзяванні, усю сваю энергію трэба на доўгі-доўгі час расцягваць. Гэта падарунак, які ён ёй зрабіў. Так. Час, які падабаўся часам змены і надзей, і такое бывае. Файт. Ну, спрэчкі. У нас можна перакласці гэта як спрэчкі. І мы бачылі, як першая спрэчка ў іх была, але гэта была такая першая спрэчка закаханых тыповая. Тут яны ўжо ў стасунках, такі працяглы час. І вось вядома, што зноў жа, як я і казала, гэта марафон, таму выпрабаванні ў вашых стасунках будуць на працягу ўсіх вашых стасунках, як бы гэта дзіўна не гучала. І кожны раз знаходзіць сілы, каб мірыцца, размаўляць, гэта вельмі цяжка, так. Бывае такое, што прасцей скончыць гэтыя стасункі, зносіны і пачаць усё нанова з іншым чалавекам. І сапраўды бывае, што ў некаторых выпадках гэта правільнае рашэнне. А ў некаторых як бывае. І зноў жа. Так, яны ўжо абое згубілі колеры. Зноў шэры. Яны незадаволеныя. Мне падабаецца гэты колер, але я разумею, чаму ён тут. Яны пачалі спрачацца. А можна я не буду рабіць адказы? Ой-ой-ой. Як і ў прошлы раз форма змянілася. Музыка на фоне змянілася. Гэта была вялікая спрэчка. Ой. Не. Гэта была вельмі вялікая спрэчка.
Так. Мы павінны скласці гэтую карцінку добра. Мы гэта зараз зробім. Ну ж не. Яны будуць... Калі не разам, то яны паміруцца. Прынамсі, яны разойдуцца сябрамі. Зразумела табе гульня? Гульня, сабака ты такая. Я хочу, каб яны разам былі. Я хочу, каб яны вось так адно на аднаго ляжалі. Але не так, не сходяцца. Пазікі не сходяцца. Дрифтаванне, частка 15. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А як... Не-не-не! Куди я сказала? Ти куди? Не, стойте, я заблыталась. Куди що? Я просто... Не, гульня, коли ласка, не роби так со мною. Не, я за... Тихо, я за високо почала складати усё. Зараз усё буде... А ну, стой на місці. Зараз усё буде добре. Мы складем гэтую... Тихо. Так. Не расползаться. Мы трымаемся. Як можем. Частка 16. Отъезд. Я плакать не буду. Магчыма, буду. Ось теперь я точно буду плакать. Гуляк, ну от що ти починаєш? Пробачьте, коли ласка, я правда, я великая румза. Тому я туди почну носом уже зараз. Акт 6. Частки. Так. Флоренс зараз буде себе збирати по часткам. І я буду. А?
Я спадзяюся, што маці яе хоць тут яе патрымала. Частка 18. Чаму такі змрочны момант? Гэта дурацкая песня ўзнікла ў маёй галаве. Да, отпусти. Отживку дали. Частка 19. Очнися. Давай, Флоренс. Ты моцная. Ты справишься. Давай. Ты ведаешь, что робить. Так, у нас есть кветочка желтого, такого желто-зеленого, салатовенькая. И снова ее же дурацкая гульня. Пробачте. Так. У її житті з часом знову вернувся колір. О, яна помирилася з мамою. Так, виграла некий конкурс другого місця, але тим не менш. О, у її з'явилися сябри. У її зробився котик. У її з'явився свій сайт. Ай, своя крама. І її малюнки подобаються людям. Подобайку. Так. Тут тепер інша математика. Так, приємна математика відбилась. А? Ага. Так. Частка 20. Переїзд. О. А, я звольнилася з праці, здається, своєї звичайної. Виглядає ось ніяк так. Що ми з собою візьмемо? Ну, відомо, візьмемо поштовку, степлер. Тут може бути просто чорний каточок, а може діді бути. Ну, пандочку візьмемо. Не, калькулятор то... Ой. Чому ні? Чудовний день з крисом. Ці кришам. Пойдуть крис. Яна вже може глядіти на гэты здымак, посміхаючися. Глядзіце, її жыцці яе маці таксама з'явіўся колер. І яны ўжо на здымку разам посміхаюцца. Це, здається, у нейкай галерэі є выстава.
гасцей. Яе кола знаёмств пашыраецца. Так. Кацярына, не плакай. Просто паглядзіце на яе. Што ж, гэта была наша Флоранс. Гэта цудоўная гульня. Я вельмі задаволена. У мяне нават не хапае слоў, каб нешта сказаць. У грудзях, ведаеце, такое прыемнае пачуццё. Калі ты робіш такі вялікі уздых, так, набіраеш воздуха, вось нешта такое адчуваецца. І так, я разумею, чаму гэтая гульня атрымала свае ўзнагароды. Я разумею, чаму яна спадабалася людзям. І так, я бы параіла вам у яе пагуляць. Не спяшайцеся, занурыцеся ў гэту атмасферу. Адчуйце тое, што тут адбываецца. І, магчыма, нешта адгукнецца і ў вас, бо, зноў жа, тыя ці іншыя часткі гісторыі, мне падаецца, у шмат кого з людзей былі, так, тое, што адбылося з Флоранс. Таму тым ці іншым чынам мы можам усё неяк добра ўспрымняць тое, што тут адбываецца. Меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот. Дзякуй вялікі, што паглядзелі гэтую серыю. Яшчэ пачуемся, яшчэ пабачымся. Па-па!